Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш сённяшні эфірны дзень сумесным праектам Еўрарадыё і Е-прамовы і сустрэчай з новым госцем нашай варшаўскай студыі. Ці не новым, чарговым госцем нашай варшаўскай студыі, бо ўжо не першы чалавек у нас, і Павел Усаў. Вельмі прыемна, спадар Павел, вас бачыць. Кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктор палітычных навук, палітычны аналітык. Добрый дзень яшчэ раз, Павел. Дзякуй. Добрый дзень, Зміцер. Вітаю вас у Варшаве. Спадзяюся, што все нашы спробы змяніць сітуацыю ў Беларусі прынясуць неўзабаве плён. Таксама на гэта вельмі спадзяюся. І, спадар Павел, давайте, можа быць, з актуальнага ўсё ж такі, таму што я спачатку планаваў пагаварыць з вами пра тое, от вынішчэнне і, можа быць, найперш вынішчэнне ўсяго беларускага, што адбываецца зараз у Беларусі, і пра тое, чаму такая некая, я не знаю, унутраная нелюбоў да ўсяго беларускага ў гэтага рэжыму. Але давайте на актуальную тэму сённяшняга дня. Чарговыя выступы былі там, як это называлася сённяшняе мерапрыемства, выступаў перад актывам мясцовай вертыкалі Лукашенка, і былі там астатнія выступоўцы, і згадаў Лукашенка сустрэчу Святланы Ціхановскай і Джо Байдена. Словы асноўныя, вот як бы па версіі Лукашенка, чым была адметная гэтая сустрэча. Кажуць, пячэнькамі нейкімі частаваў, сказаў Лукашенка. Конечно, у такім стылі можна было б, там, скажем, апісваць сустрэчу Лукашэнкі і Пуціна і сказаць, кажуць, кашкай на вадзе частаваў. Ці, скажем, сустрэчу Лукашэнкі і Сігала і сказаць, кажуць, морквай у яго там тыркаў, ці яшчэ там гэтак далей. Але ўсё ж такі, з вашага пункту гледжання, гэтая сустрэча, ці варта, ну, наколькі, чым яна адметная, калі яна адметная ўвогуле? Таму што былі вельмі важныя сустрэчы з высокапасадоўцамі іншымі, якія ў прынцыпе, па вялікаму рахунку, і вырашаюць усю палітыку ЗША. Але Байден, вот гэта сустрэча. Гэта на сімвалічным і палітычным узроўні гэта значыць вельмі шмат, бо ўсё ж такі першы твар найбольш развітай дэмакратычнай краіны ў свеце, якая намагаецца падтрымаць і стабілізаваць дэмакратыі фактычна у цывілізацыі чалавецтва. Гэта вельмі важны, вельмі ключовы элемент у палітыцы, калі мы кажам. І гэта вялізарны задзел на будучыню, інвестыцыя, перш за ўсё іміджавая, палітычная, на будучыню і ў Ціхановскую, і ў дэмакратычную супольнасць, якая, я маю надзею, інстытуцыяналізуецца ў бліжэйшыя часы і не застанецца проста на ўзроўні нейкіх арганізацый, а будзе ўсё ж такі прадстаўляць канцэптуальную альтэрнатыву, сістэмную альтэрнатыву палітычнаму рэжыму ў Беларусі. Гэта азначае, што, па-першае, Злучаныя Штаты Амерыкі на такім узроўні легітымізуюць дадаткова, гэта знешняя легітымізацыя, Ціхановскую як прадстаўніка Беларусі, як фактычна легітымнага прэзідэнта краіны, які не ўвайшоў на пасаду, не выконвае функцыі ў самой краіне, але па факце з'яўляецца гэта так. Другі момант, не менш важны, гэта канкрэтныя геапалітычныя накірункі, што азначае, што Злучаныя Штаты Амерыкі ўжо не разглядаюць Беларусь як сферу ўплыву выключна Расіі, як цывілізацыйную прастору расійскага свету, як гэта было на працягу доўгіх часоў, і што гатовы ініцыяваць і ўключыцца менавіта ў геапалітычнае супрацьстаянне з Расіяй за ўплывы і будучыню Беларусі. Канешне, можам доўга размаўляць пра тое, якія могуць быць механізмы уплываў і выціскання Расіі з гэтага поясу, так, бліжэйшага кола прасторы Расіі, але факт у тым, што гэта для Злучаных Штатаў Амерыкі становіцца
у пэўным сэнсе палітычным і знешнепалітычным прыярытэтам, і прычым не такой рэактыўнай палітыкай, а актыўнай палітыкай. І, канешне ж, у перспектыве гэта павінна стаць сігналам, калі ўжо не стала сігналам для Расіі, што барацьба і за Украіну, а зараз ужо за Беларусь пераходзіць зусім у іншую прастору, на іншы ўзровень. Дарэчы, пра вось гэта іншы ўзровень, які ён можа быць. Кажуць пра тое, што фактычна гэтай сустрэчай Байден падтрымаў ідэю ўзмацнення санкцый у дачыненні да беларускага рэжыма. Ці чакаць сапраўды гэтага ўзмацнення? Па-першае, на маю думку, канцэнтравацца толькі выключна на санкцыях у дачыненні да рэжыму і ў дадзеным кантэксце да Беларусі гэта не вельмі канструктыўны падыход. Павінна быць разам з палітыкай санкцыяў нейкая яшчэ збалансаваная альтэрнатыўная палітыка, альтэрнатыўны, канструктыўны і пазітыўны падыход, які, на маю думку, і гэта не толькі датычыцца Злучаных Штатаў Амерыкі, але ўвогуле захаду як такога, на двух вось гэтая палітыка альтэрнатывы санкцыі, бо санкцыі яны маюць усё ж такі, канешне, у доўгатэрміновай перспектыве маюць эфект і вельмі моцна раздражняюць Лукашенка, заціскаюць прастору для здабычы новых крыніцаў даходу, каб падтрымліваць гэтую сістэму. Гэта таксама цяжар для Расіі, бо зараз на расійскія плечы кладзецца уся асноўная нагрузка па падтрыманню гэтай сістэмы. У пэўным сэнсе гэта паўплывае на функцыянальную складаючую беларускай гаспадаркі. Не кажу пра візавыя санкцыі, яны менш эфектыўныя, таму што прадстаўнікі гэтай эліты кіроўныя, яны і так асабліва нікуды не выязджаюць. А вось калі б гэта былі санкцыі пажыццёвыя і нават датычылі б сем'яў функцыянераў сістэмы, гэта ўжо мела псіхалагічны эфект на перспектыву. Але вяртаючыся да альтэрнатыўнай, больш пазітыўнай павесткі, якая б якраз такі была б сігналам для беларускага грамадства, што ЗША і Захад не ізалюе Беларусь і беларускае грамадства, а наадварот адчыняецца. Дык вось, два асноўных параметры. Гэта першае, візавае пытанне. Так? Я думаю, што Злучаныя Штаты ў гэтым накірунку маглі б зрабіць крокі, якія б звязаныя былі альбо з змяншэннем коштаў візаў для беларусаў, спрашчэннем візавых працэдур атрымання візавы, можа быць, яшчэ нейкія тэхнічныя аспекты, якія б паказалі адчыненасць Злучаных Штатаў Амерыкі на беларускае грамадства. І гэта датычыць таксама Еўропы. Я неаднакратна казаў, што зараз, калі Еўропа не прызнае легітымным рэжым Лукашенка, яна б магла ў аднабаковым кірунку весці, напрыклад, той рэжым візавы, які існуе з Украінай ці з Грузіяй, ввогуле знесці візавы рэжым, паказаўшы, што мы адчынены для беларускага грамадства. І гэта, безумоўна, быў бы такі сігнал моцны, што іншых, магчыма, не было б нават і патрэбна. Канешне, гэта некаторыя тэхнічныя пытанні з гэтым могуць быць звязаныя, а перш за ўсё гэта палітычная воля. І вось крокі ў такім накірунку яны паказалі, што Еўропа, Захад, Злучаныя Штаты Амерыкі разглядаюць Беларусь як частку заходняй цывілізацыі, якой яна была некалькі стагоддзяў. Гэта быў бы ясны сігнал таго, што канец з тымі разважаннямі, што Беларусь гэта буфер, што Беларусь гэта частка расійскай сферы ўплыву, што давайце не будзем раздражняць Расію. І другі момант, гэта ўжо больш сістэмны, больш такі фактычна на ўзроўні геапалітычнага супрацьстаяння, гэта дэлегітымізацыя саюзнай дзяржавы на ўсіх узроўнях. Прызнанне саюзнай дзяржавы і працэсу інтэграцыі як механізму дэканструкцыі дзяржавы Беларусі. Проста на ўзроўні ААН, на ўзроўні ўсіх міжнародных арганізацыяў канкрэтна пацвердзіць той факт, што ў сённяшнім стане саюзная дзяржава непрымальная.
і што захад гатовы ўводзіць маштабныя санкцыі не толькі супраць там Беларусі, а супраць саюзнай дзяржавы як такой, супраць функцыянераў саюзнай дзяржавы. І вось тады ўжо мы пераходзім зусім на іншы ўзровень, і тут патрэбны будуць іншыя інструменты, але гэта будзе азначаць, што і рэжым Лукашенка і рэжым Пуціна будуць знаходзіцца ў вельмі складанай сітуацыі. Гэта можа падарваць працэс інтэграцыі. І ўжо тады не будзе крытыкі ў бок тых, хто падтрымлівае санкцыі, што санкцыі штурхаюць Беларусь у бок Расіі. Безумоўна, гэта адзін з негатыўных момантаў санкцыяў, але калі б ужо пачалася б сістэмная дзейнасць у дачыненні да падрыву вось гэтай так званай саюзнай дзяржавы, я думаю, што гэта было б значна больш плёну. Дарэчы, вось гэты момант, як вы думаеце, да гэтага шмат казалі пра тое, што можа быць, там ужо Байден з Пуціным дамовіліся, і каб дасягнуць пэўнага спакою ў гэтым рэгіёне, у Беларусі, маўляў, хай Расія вырашыць гэтае пытанне, разбярэцца тут. Галоўнае, каб было ціха. Нам это вот галоўнае, там, нібыта так, для Байдена і для Пуціна. Потым, праўда, пайшла інфармацыя, што ўсё гэта неправда, ніякай такой дамовы не было. Але ці сведчыць сапраўды вось гэтая сустрэча пра тое, што ва ўспрыняцці Вашынгтонам для ЗША Беларусь гэта сапраўды не нейкая такая частка Расіі, якая ўспрымаецца, тут Расія ўсё вырашае і за ўсё адказвае тут. Таму пытанне Беларусі мы калі будзем абмяркоўваць, то з Масквой. То есть гэта стаўленне ўжо знікла ці не яшчэ? Я спадзяюся, што гэта паставіць вялікі крыж на ілюзіях таго, што пры дапамозе Пуціна можна вырашыць станоўча нейкія палітычныя канфліктныя сітуацыі ў Беларусі ці ва ўкраіне ці ў Малдове, бо не трэба забывацца, што ўвесь час захад для вырашэння вось складаных рэгіянальных пытанняў, якія ўзнікаюць якраз такі з прычыны ўмешальніцтва ўскоснага ці наўпроставага Расіі, вырашыць гэтыя праблемы. Пакуль не вырашыцца асноўная праблема Расіі, вось гэтай імперскасці, пашырэння сваёй прысутнасці на міжнароднай узроўні, яны заўсёды будуць фактарам, Расія заўсёды будзе фактарам дэстабілізацыі. Я спадзяюся, што Злучаныя Штаты Амерыкі і таксама праз сустрэчу з Ціханаўскай захад, Еўропа развітаецца з гэтымі ілюзіямі, што трэба вырашаць двухбакова гэтую праблему, то бок дэмакратычная грамадзянская супольнасць пры падтрымцы, канешне, заходніх дэмакратыяў, каб, па-першае, прывесці да трансфармацыі ў палітычнай сістэме ў Беларусі, у доўгатэрміновай ці кароткатэрміновай перспектыве кансалідаваць дэмакратыю, каб ўсё ж такі краіна пасля зменаў не апынулася знову ў шэрай зоне з невядомымі вынікамі, трансфармацыямі і, канешне, абараніць Беларусь незалежнасць ад інтэграцыйных імперскіх памкненняў Расіі. І другі момант гэта развітанне з ілюзіямі вось сярод часткі новаўтворанай дэмакратычнай супольнасці, якая ўзнікла ў 2020 годзе, калі разлічвала на тое, што Пуцін дапаможа, што Пуцін гэта мудры кіраўнік, і Святлана Ціханаўская сама незрэдку накіроўвала сігналы, альбо штаб калектыўна накіроўваў сігналы праз Ціханаўскую да Пуціна, спадзяючыся, што насамрэч Расія згуляе канструктыўную ролю ў вырашэнні крызіса палітычнага ў Беларусі, хаця, безумоўна, ніколі яна нідзе ні разу ў гісторыі не вырашала канструктыўна і на карысць менавіта нацыянальных супольнасцяў, дзяржаваў гэтая праблема, наадварот, заўсёды выкарыстоўвала крызісы для стварэння failed state, так званых. Таму гэта вельмі пазітыўны, я лічу, якраз такі развітанне з ілюзіямі, вельмі пазітыўны вынік гэтай сустрэчы, то бок Масква, прынамсі, ўжо на сённяшні момант не разглядаецца як саюзнік у вырашэнні пытання. Так, гэта яшчэ больш стварае складаныя ўмовы для вырашэння праблемы, бо Расія будзе актыўна падтрымліваць рэжым Лукашенка, але змагаючыся з рэжымам
таксама гэта вельмі важна разумець, што падыход да трансфармацыі ў Беларусі да крызісу ў Беларусі павінен быць сістэмным і разглядацца ў межах прысутнасці Расіі, бо гэты рэжым падтрымоўваецца Расія, а значыцца падыходы да вырашэння крызісу павінны быць сістэмнымі і інструментарый накіраваны таксама супраць Расіі з мэтай таго, каб зрабіць вось гэты крызіс у Беларусі вельмі каштоўным для Расіі, прымусіць фактычна Расіі змірыцца з тым, што Беларусь павінна стаць дэмакратычнай краінай. Ну, канешне, я не верую тое, што Расія з гэтым змірыцца, але тым не менш менавіта ў гэтым накірунку трэба рухацца, бо на маю думку, таксама адбылася вельмі важная трансфармацыя ў свядомасці, мне падаецца, беларусаў, што Лукашенко не разглядаецца ізаляванай праблемай. То бок зменім Лукашенко і праблема вырашыцца. То бок таксама ўжо пачынаецца змена ў свядомасці, што трансфармацыя ў Беларусі павінна быць глыбокай і сістэмнай у адарванню з Расіі. Вот, дарэчы, пра змены ў свядомасці. Вот мяне сапраўды вельмі гэта не разумею я проста. Прайшлі выбары. Ну, фактычна першы, хто павіншаваў з перамогай Лукашэнку, Путін. Другі быў пасля Сі Да, Цзіньпіна. ну я сказаў, фактычна першы, другі пасля кітайцаў. Тым не менш, і перш за ўсё прыхільнікі пераменаў так званыя, да і ўсе беларусы ўсё адно глядзяць на Маскву і на Крэмль. Ну, що ж такі можа быць, яны тут неяк вот стануць на бок беларускага народа. Потым прыехалі Russia Today. Яны ўсё адно працягваюць глядзець у бок Масквы. Потым стаяць на мяжы з Беларусю часткі гвардыі расійскай, якая гатова прыехаць сюды дапамагчы разганяць пратэсты. Всё адно глядзяць у бок Масквы з надзеяй. Потым пачаліся рэпрэсіі, і яны пабеглі ад рэпрэсій хавацца ў Расію. Потым Расія іх пачала выдаваць. І яны вот калі гэта канчатковая змена свядомасці адбудзецца, калі зразумеюць, што там не тое, што не сябар, там дапамогі не акажуць, там яшчэ і дапамогуць гэтаму цябе пакараць. Ну, яшчэ варта прыгадаць арышт Зінковіча і Федуты ў Расіі. Ну, гэта так? да. На жаль, калі ў галаве расійскі свет, то змены вельмі марудныя, вельмі доўга адбываюцца, асабліва калі не трэба забывацца, што ў голову ўвесь час укладалася, што Расія старэйшы брат, што Путін гэта прагрэсіўны дэмакратычныя лідары, нягледзячы на тое, што забыліся сказаць, што ў 2018 годзе адбылася канстытуцыя, абнуліліся тэрміны ў Расіі, тэрміны прэзідэнцтва Пуціна, ён 12 год можа спакойна кіраваць, і пры гэтым забыліся, што ў перыяд крызісу ў Беларусі атруцілі Навальнага, так? А потым яго і пасадзілі ў вязніцу. Забыліся таксама пра тое, што вось такія антыінтэрнэтныя экстрэмісцкія законы ў Расіі функцыянуюць ужо некалькі год, калі за перапост, за актыўнасць у сетках можна атрымаць па некалькі год вязніцы. Гэта праблема неадукаванасці, перш за ўсё, і інфармацыйнай пусткі, бо ўся агенда палітычная, на жаль, з большасці, масавая, калі мы кажам, фарміравалася расійскімі СМІ, расійскімі інфармацыйнымі агенцыямі і агентамі. Усе глядзелі там Салаўёва, так, ці гэтае ток-шоу. І, канешне, вось гэта ілюзія і чаканні дапамогі ад Масквы, ну, яны спараліжавалі ў шмат у чым вось эту нашу рэвалюцыйную актыўнасць на першых этапах, калі, канешне, гэтыя пратэсты маглі б прывесці, калі б яны актывізаваліся, а пратэстоўцы не чакалі дапамогі ад Масквы, вось тое, што Пуцін вось скажа Лукашенко сысці, і калі б не гэтае чаканне і арыентацыя на Маскву, я думаю, што псіхалогія пратэстаў была б зусім іншая. Бо памятаем, што ўвесь час казалася пра тое, што беларускія пратэсты не былі геапалітычнымі пратэстамі, яны былі накіраваныя толькі супраць Лукашенка.
Так, а падчас размоў розных заўсёды пытаўся: ну а хто вось акрамя Лукашенка? Да неважна хто, нават калі Пуцін будзе. То бок у галавах вось трансфармацыя ў пэўным сэнсе адбылася якраз такі ў перыяд ужо самой рэвалюцыі в 20-м годзе, калі большасць удзельнікаў пачалі разумець, што Расія не дапаможа, калі на ўласныя вочы зразумелі, за што змагаліся ўкраінцы. Калі беларусы пачалі думаць так, як украінцы думалі ў 2014 годзе, што яны змагаюцца не толькі супраць алігархата, але супраць расійскага свету, што асноўны дэструктыўны элемент гэта не рэжым Януковіча, а тое, што рэжым з'яўляецца інструментам расійскага свету, як гэта адбылося ў Беларусі. І ў дадзеным кантэксце, я думаю, што лепей позна, чым ніколі. І Пуцін сваімі дзеяннямі ён зрабіў значна больш у фарміраванні нацыянальнай беларускай свядомасці. Тое, што ён зрабіў фактычна ва ўкраіне, падтрымаўшы Лукашенка, ён значна больш актывізаваў гэтую ўнутраную патрэбу абсалютна поўнай незалежнасці і суверэнітэту Беларусі, які будзе будавацца на нацыянальнай культуры, нацыянальнай гісторыі ў адрыве ад Расіі. І гэты працэс, безумоўна, працяглы, але тое, што адбылося, гэта вельмі важна. Канешне, будуць яшчэ заставацца гэтыя ілюзіі, дзесьці недзе лакальныя, ну, асабліва зараз, калі прапаганда якраз такі беларуская ўвесь час арыентуецца на Расію і падкрэслівае, што Расія дапамагае рэжыму змагацца супраць дэструктыўных элементаў, якія падтрымлівае Захад, гэта ўсё будзе спрыяць, канешне, з аднаго боку пазасталасцямі, атавізмам гэтага расійскага свету, а з іншага боку яшчэ больш узмоцніваць ўсё ж такі нацыянальнай арыентацыі. Вам не падаецца, можа я памыляюся, ці перабольшваю, але вам не падаецца, што і на сёння расійскі рэжым спрабуе нейкім чынам неяк ці ўклініцца, а то можа і ўзяць пад кантроль альбо, ну, скажем так, можа быць, не беларускія пратэсты, а будучае развіццё і змены ў Беларусі. Я што маю на ўвазе? Вот з'яўленне нечаканае Анжелікі Агурбаш, выхад яе ў палітыку там с этими заклікамі «я звярнуся да Пуціна, каб ён дапамог». Той же самы вядомы і даўні антылукашыст Андрэй Суздальцаў, які ўсе антылукашэнкаўскія захады ці там разважанні свае падае з пункту гледжання, а вот як бы было выгадна Расіі. Ці уцякач з Масквы Дмітрый Балкунец, які зараз таксама знаходіцца ў Варшаве, які вельмі рэзка крытыкуе Лукашэнку, але ўсё адно як бы з пазіцыю Расія дарэмна гэта і гэта робіць. Расія, Лукашенко дрэнны, але как-то Пуцін добры. Гэта думаю, што з аднаго боку гэта кан'юнктура, так, безумоўна. З іншага боку, Расія будзе заўсёды намагацца кантраляваць інфармацыйныя прасторы і грамадскую думку ў Беларусі. І, канешне ж, спрагназаваць змены і кірунак зменаў у Беларусі. І гэтая маскоўская павестка дня ў беларускай палітыцы, яна была даволі моцна. Ну, можам прыгадаць, што год таму у Беларусі выбухла справа вагнераўцаў. Так. Канешне, Расія з аднаго боку і справакавала гэтыя зрухі ў электаральнай прасторы, бо якраз шмат якія аналітыкі, той же тэлеграм-каналы, яны ўвесь час падкрэслівалі, што Крэмль стаміўся ад Лукашенка і што Крэмль рыхтуе змену ў Беларусі. То бок і потым арыентацыі ці чаканні велізарныя былі і ад Бабарыка, якога ускосна ці неўскосна прывязвалі к Маскве і ўвесь час чакалі, што Бабарыка выпусціць. Памятаеце, што пра гэта нават казаў Венедыктаў, што вось у маі, ўжо ў траўні яго выпусцяць і пытанне будзе вырашана. У Крэмля даволі шмат сцэнароў, у Крэмля даволі шмат, скажам, бачанняў
на таго, як будзе развівацца сітуацыя. На сённяшні момант яна развіваецца як мага лепш для Крамля, бо ён застаецца на сённяшні момант адзіным бенефіцыарам таго крызісу палітычнага, у які ўступіла Расія ў сэнсе геапалітычным, эканамічным, і яна цалкам задаволена з таго, што Лукашенко зачышчае прастору, бо фактычна робіць тое, што павінна быў бы рабіць расійскі рэжым, калі б ён цалкам устабілізаваўся у Беларусі. Тое, што адбылося, на жаль, не на жаль, а фактычна гэта лагічна на Крыме, так, вычышчэнне ўсіх антырасійскіх элементаў. Лукашенко вычышчае ўсе антырасійскія нацыянальныя беларускія элементы і будзе гэтым займацца, ну, пакуль у краіне не застане пустыня, пасля чаго Крэмль можа, безумоўна, пачаць вось больш пашыраную атаку ў кірунку на інтэграцыю Беларусі. Так чакайце, ўсё ж такі гэта, ну, я не знаю, там можа быць не замова з Крамля, вось гэта вычышчэнне ўсяго нацыянальна арыентаванага, беларуска арыентаванага, але спроба дагадзіць Крамлю. Ці гэта вось у самого беларускага рэжыма такая нутраная ненавісць да ўсяго беларускага, што ён зараз вот пад рэпрэсіі трапляюць усе. Але да беларускага самыя такія, як это кажуць, жестачайшыя рэпрэсіі. Гэта комплексна. Безумоўна, для Масквы нацыянальнае адраджэнне ў Беларусі, вось такая кансалідацыя нацыянальнага руху, гэта быў даволі моцны выклік. Яны гэтага не чакалі. Не чакалі нават таго, што расійскія там блогеры, той же Неўзораў будзе хадзіць з чырвона-белым сцягам, так, і шмат якія дзеячы культуры якраз такі падтрымлівалі як менавіта нацыянальна-вызваленчыя вось рушанні ў Беларусі. Для Масквы гэта быў ідэалагічны выклік, бо ўсё, што нацыянальнае, канешне, гэта праблема для Масквы. І я думаю, што Лукашенко як савецкі чалавек, як рускі са знакам якасці, ён, канешне, з аднаго боку намагаецца дагадзіць і паказаць, што вось гэтыя нацыяналісты, гэта фашысты, вось яны намагаюцца адарваць Беларусі ад Расіі, я знішчаю, падтрымайце мяне. Ён проста вось гэты канфлікт, гэтыя рэпрэсіі на сённяшні момант прадае Маскве, змагаючыся з унутраным ворагам. Гэта, безумоўна, рэпрэсіі на экспарт з аднаго боку, а з іншага боку гэта логіка сістэмы. Бо нацыянальная, і мы пра гэта ўжо казалі яшчэ будучы ў Менску, так, на нашай апошняй сустрэчы, што нацыянальнае раўно дэмакратычнаму і дэмакратычнае раўно нацыянальнаму ў Беларусі ў кантэксце вось гэтых постсавецкіх краінах. Без нацыянальнага апірышча немагчыма будзе пабудаваць моцнай кансалідаванай дэмакратыі, а без моцнай кансалідаванай дэмакратыі немагчыма будзе пабудаваць нацыянальнай самадастатковай дзяржавы і самадастатковага грамадства. І для Лукашенка і дэмакратыя, і нацыянальная гэта, ну, па сутнасці, смяротныя ворагі, і логіка аўтарытарных сістэмаў, яна будуецца на тым, што ўсё, што стварае выклік, пагрозу, дэкансалідуе сістэму, яно павінна быць вынішчана. І я думаю, што вось выбары паказалі, што нават такое, і ў чарговы раз, бо заўсёды, калі адбывалася адліга пэўная ў перыяд перад выбарамі, заўсёды гэта прыводзіла даволі моцнай кансалідацыі, моцных выклікаў для сістэмы ў межах выбараў. Там і 6-й год, і 10-й год. Канешне, таго, што адбылося ў 2020 годзе, ніколі не было, і таму маштабы, безумоўна, маштаб ціску, маштаб крызіса, ён непараўнальны, і гэты крызіс, на думку ўладаў, можна вырашыць толькі маштабнымі рэпрэсіямі, маштабным тэрорам. Бо функцыянаваць ужо і кіраваць у межах абудзіўшыгася грамадства будзе немагчыма. Таму інстынктыўна Лукашенко дзейнічае ў накірунку усяго знішчэння усяго таго, што ставя пад сумнеў ідэалагічна, легітымна ягоную ўладу, і асноўным інструментам, на што ён можа абаперціся, гэта расійскі свет, савецкі, расійскі свет. Гэта
фактычна ідэнтычныя паняцці, і дзякуючы абапіраючыся на гэта намагаецца знішчыць беларускую нацыянальную, інтэлектуальную, культурную, палітычную прастору. Ось я чаму зараз узгадаў гэты ваш допіс у тэлеграм-канале. Можа, і ў Фейсбуку вы яго перастаўлялі, але вот калі вы закранулі гэтую тэму, вы напісалі, што рэжым ад самага свайго пачатку быў менавіта запраграмаваны на знішчэнне ўсяго беларускага. Ну, але вось 26 гадоў мірыўся з гэтым, ну, троху там где-то там падвынішчваў, чорныя спісы музыкаў забароненых, там тое сёе, там то Некляева прысануць у свой час, то там на Алексіевіч наедуць, там. Але зараз все вырашыў не балавацца ў гэтую такую мяккую беларусізацыю. Она была мяккая, она была, нават гэтая мяккая беларусізацыя прывяла да актывізацыі грамадства ў крытычны момант. І вось гэты крызіс, уся праблема ў тым, што пасля 2020 году, пасля выбараў, гэты крызіс будзе невырашальны. Яго немагчыма будзе вырашыць, пакуль Лукашенко і пакуль гэтая сістэма будзе функцыянаваць і застанецца. І захоўваць умовы аўтаномнага функцыянавання беларускага грамадства, грамадзянскай супольнасці, незалежных медыяў гэта небяспечна, бо ў межах працяглага крызісу любы момант можа стаць для сістэмы апошнім, бо ўвесь час гэтыя арганізацыі будуць функцыянаваць, будуць накіроўваць высілкі на фарміраванне вось гэтага рушання, на фарміраванне альтэрнатыўнай думкі, на падрыў дэкансалідацыю сістэмы. І гэтага дапусціць ніяк нельга. Таму і было вырашана цалкам зачысціць гэтую нацыянальную прастору. Да 2020 году яна не перашкаджала, частка нават нацыянальна арыентаваных сілаў была за дыялог Лукашенка і Захадам. Яна падтрымлівала і прасоўвала ідэю таго, што Лукашенка, б'ючыся за сваю ўладу, з'яўляецца гарантам незалежнасці. І быў такі ў пэўным сэнсе ідэалагічны сімбіёз, так, сінкрэтызм да пэўнага моманту, пакуль гэты сімбіёз не прывёў да нечаканага да ўлады выбуху. Ну і некаторай ступені гэтая стратэгію ўладаў агучваў Прэгерман, які казаў, што а чаго вы чакалі, ўлада бароніцца. Безумоўна, Лукашенко бароніцца, і адзіны вораг на сённяшні момант для ягонай улады, як і заўсёды гэта было, гэта нацыянальная грамадзянская супольнасць. Калі б Лукашенко быў нацыянальна арыентаваным у сваёй палітыцы, то, безумоўна, б не забараняў бы яшчэ не знішчаў бы яшчэ ў 95-м годзе сцяг і герб Беларусі. Я на заканчэнне нашай размовы яшчэ раз вярнуся да амерыканска-беларускай тэмы. Тут таксама ў каментарах пішуць, што вот там з'ездзіла ад Газдэпа, атрымала інструкцыі і гэтак далей. І ўзгадаўся мне допіс у Фейсбуку адразу пасля з'яўлення інфармацыі пра сустрэчу Ціханаўскага і Байдена ад Олега Гайдукевіча. Ён любіць пісаць усё з клічнікамі. Ціханаўская сустрэлася з Байденам, клічнік. Ну і гэтак далей. Ну і, маўляў, вот якой дапамогі зараз вот яна чакае, і ўсе вот вы тут чакаеце ад ЗША Беларусі. Ужо мы бачылі гэтую дапамогу ў Сірыі, в Афганістане і гэтак далей. Тут хочаце, каб і тут у нас тут бомбы над галавой лёталі. Так вось, ўсё ж такі, на якую дапамогу можна разлічваць, і ці не будзе як у Югаславіі? Гэта пытанне, я думаю, што, па-першае, што можа і што павінна зараз прапанаваць вось аб'яднаная дэмакратычная супольнасць. Гэта інстытуцыянальная падтрымка. Я маю на ўвазе падтрымка, якая будзе скіраваная на фарміраванне альтэрнатыўных інстытутаў, протадзяржаўных, можна так назваць. Гэта кансалідацыя дэмакратычнай супольнасці, гэта стварэнне платформаў, пляцовак для падрыхтоўкі кіроўных кадраў, нават кадраў у сферы нацыянальнай бяспецы, войска, спецслужбаў. Усё гэта мы будзем патрабаваць новай
абсалютна новы апарат функцыянавання, будзем патрабаваць новых суддзяў, новых праўнікаў. І вось такая сістэмная праца па стварэнню інстытутаў будучыні павінна быць распрацавана як стратэгія, на якую можна было б чакаць пэўнай дапамогі ад Злучаных Штатаў Амерыкі менавіта на развіццё вось такой інстытуцыйнай дзейнасцю. Бо абмяжоўвацца санкцыямі, выключна санкцыямі, гэта, конечно, неканструктыўна. Тое, што кажа там Гайдукевіч, параўноўвае там з знешняй інтэрвенцыяй, гэта, канешне, абсурд, і гэтага ў Беларусі ніколі не будзе, але сістэмная праца менавіта самой беларускай супольнасці гэта аснова любой дапамогі. Бо калі мы у пэўным ступені ў дзейнасці застанемся на тым самым узроўні, на якім мы на сённяшні момант застаемся, а мы застаемся на ўзроўні функцыянавання пазаўрадавых арганізацыяў. Мы ўсцяж, як дэмакратычная супольнасць, не думаем як дзяржаўнікі. Вось калі прадстаўнікі ўсіх групаў палітычных ад штаба Ціханаўскай НАО і каардынацыйнай рады будзе думаць як дзяржаўнікі, як кіраваць асобным горадам, асобным раёнам і дзяржавай як такой, і будзем шукаць магчымасцяў рэалізаваць вось гэтую стратэгію як у кадравай палітыцы, так і ў палітыцы рэформаў, то тады можам разлічваць на сур'ёзную інстытуцыянальную дапамогу з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Бо такая традыцыйная дапамога, якую заўсёды аказвалі заходнія краіны, падтрымка дзейнасці на пазаўрадавых арганізацыяў, яна не прынясе стратэгічнай карысці. Перш за ўсё, мы, як прадстаўнікі новай Беларусі, павінны думаць як дзяржаўнікі ў межах, сыходзячы з інтарэсаў дзяржавы на перспектыву, каб мінімалізаваць страты, якія могуць узнікнуць падчас трансфармацыі ў Беларусі. Неважна, калі гэта адбудзецца. Адбудзецца гэта праз месяц, ці гэта адбудзецца праз год. Мы нават павінны, знову сыходзячы з дзяржаўнага мыслення, павінны ведаць, павінны быць гатовыя і разумець, што мы будзем рабіць, напрыклад, калі Лукашенка праз месяц не будзе. І раптоўна нам трэба ўсім будзе вяртацца ў Беларусь, і чым мы канкрэтна будзем займацца. То бок стратэгія, інстытуцыянальнае дзяржаўнае мысленне. Вось пасля гэтага можна чакаць нейкай рэальнай сістэмнай дапамогі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. На сённяшні момант, я думаю, што Захад зрабіў дастаткова шмат. Канешне, там новыя санкцыі, гэта не тое да канца, што на сённяшні момант, канешне, патрэбна для Беларусі ў будучыні. І супрацьстаянне на геапалітычным, на палітычным узроўні расійскім памкненнем інтэграваць Беларусь. Цалкам пагаджуся, стратэгія патрэбна, гэта адказ тым, хто крытыкуе, скажем, узяліся там за рэформу, распрацоўку канстытуцыі, а ў нас тут яшчэ рэпрэсіі і перамога невядома калі. Трэба быць гатовымі, трэба ведаць, што рабіць. Так, тым і нашым каментатарам і ўсім астатнім, якія ёсць у беларускай прасторы інтэрнэт, і якія там распавядаюць нам пра печенькі з'едліва, раю пры наступнай паездцы Лукашэнкі ў Расію тут жа пачынаць з'едліва казаць: ну што, паехаў пустую кашку на вадзе есці ад Пуціна, які яго будзе лыжачкай карміць. Паглядзім на вашу смеласць. Ну і яшчэ такая аб'ява невялічкая для ўсіх, хто чакае 16 гадзіне эфіра з Сергеем Чалым. Па незалежных ад нас прычынаў эфір з Сергеем Чалым пераносіцца на тую ж самую 16 гадзіну, але на заўтра, на суботу. Так што прыходзьце заўтра, вяртайцеся і слухайце размову з Сергеем Чалым. А сёння дзякуй вялікі за размову з Паўлам Усавым. Дзякуй, да сустрэчы.